Падкасты Радыё Свабода. Мова пра мову з Вінцуком Вячоркам. Вітаю, шаноўнае спадарства. Сталыя слухачы ведаюць, што я не абыякавы да беспадстаўных русізмаў у беларускай мове. А ці нясуць небяспеку для моўнай чысціні новыя пазычанні з іншых моваў? Праблема не толькі нашая. Скажам, у Нямецчыне ўжо 400 гадоў дзейнічае плённае таварыства, чыя місія ўмацавання нямецкай мовы як роднай і дбанне пра яе чысціню, што сёння значыць найперш барацьбу з англіцызмамі. Чытаю назву «Беларускае навіны». Кастамайзінг з беларускім характарам. Выстава дасягненняў матацыклетнай і роварнай гаспадаркі. Скажу шчыра, не ведаў, што такое слова ўжываецца ў беларускай мове. Правёў апытанне ў сваёй сям'і, таксама ніхто раней яго не чуў, у тым ліку і кот. Ведаюць значэнне ангельскага дзеяслова «to customize» – індывідуалізаваць. «Custom» мае значэнні звычка, звычай, а таксама замоўлены, а яшчэ і мытня. Кола шырокае, адгадаць, што ж такое «кастамайзінг» па-беларуску, нават ведаючы ангельскае «customize» цяжка. Чытаем навіну далей. Цягам выходных у Менскім палацы мастацтваў праходзіў рекаст Мотофест, агляд дасягненняў дызайнерскай думкі майстроў кастамайзінгу. Канцэпцыя сёлетняй імпрэзы – матацыкл як твор мастацтва. Ага, ужо цяплей. Значыць, слова, якое злавесна гучыць як кастамайззе, нейкая мазь для касцей, звязанае з дызайнерска-інжынернай сферай і менавіта з матацыкламі. Кастамайзінг у ангельскай, строга кажучы, гэта дзеепрыметнік. Назоўнік правільна гучаў бы «customization». Даведнікі кажуць, што англіцызм «customizing» служыць для абазначэння адаптацыі усякага серыйнага вырабу да патрэбаў кліента. Гэты захад можна назваць таксама персаналізацыяй, дапасаваннем. А так званая кастам-культура пачалася ў Амерыцы з 50-х гадоў з культывавання унікальна пераробленых, накручаных аўтамабіляў. Гэта фактычна адна з субкультураў, а кастамайзінг – слоўка уласцівая закрытай мове носьбітаў субкультуры, іхнаму арго. Вось чаму перанялі англіцызм «кастамайзінг» і немцы. Нават плённае таварыства абароны нямецкай мовы не здолела прыдумаць замены. І нашыя бліжэйшыя суседзі. Ось так виглядатиме і ж Юпітер-4, якщо протягом 1,5 роки над ним будуть працювати натхненні майстри. Результатом проєктувань стало те, що Бекмен підкорив світову арену кастомів або ж авторських мотоциклів. Із Німеччини харківська команда привезла перемогу в чемпіонаті кастомайзингу у своєму класі. У кожным разе слова апісвае лякальную з'яву амерыканскага паходжання і як аргатызм у беларускай мове ўжывацца можа, але з абавязковым тлумачэннем паспалітаму чытачу. Ёсць у нашай мове іншыя англіцызмы, куды больш папулярныя. Гэта назвы кампаніяў, карпарацыяў, інтэрнэт-сетак. Цяпер актуальная тэма, як адарвацца ад расейскіх сацыяльных сетак і паштовых парталаў падкантрольных крамлёўскім алігархам і ФСБ і перайсці ў сеткі усесветныя. Прайдуся па назвах апошніх. Назву найбольш папулярнай у свеце сеткі Facebook не перакладаюць як «тваракніга», хіба што жартам. Гістарычна словам «Facebook» у амерыканскіх універсітэтах называлі альбом з фатаграфіямі студэнтаў, патрэбны, каб лягчэй перазнаёміцца. Увага! Націск прыпадае на першы склад. Гэта старанна тлумачыць Рэйчел Сміт у лекцыях амерыканскага варыянту ангельскай мовы. Facebook. Такім чынам, казаць трэба, напісаў у Фейсбуку. Сетка, якой я асабіста аддаю перавагу з прычыны яе кампактнасці – Twitter. Гэта стары гукапераймальны назоўнік і дзеяслов ангельскай мовы, першае значэнне якога шчэбет, цвырканне, ціўканне. Другое значэнне – узбуджанасць, хваляванне, дрыжыкі. Twitter – гэта і той, хто дакарае, раздражняе, дражніцца. Значыць, для носьбіта ангельскай мовы слова шматпластовае, з падтэкстам. А гэта ж і афіцыйная назва кампаніі. Перакладаць яе на беларускую ціўканнем, а пагатоў міжмоўным гібрыдам
Ціўцер, як шчыра спрабуюць беларускамоўныя карыстальнікі, нельга. Адзіная праблема ў ангельскай мове пасля «т» гук «в», які ў беларускай можна перадаваць праз «у» нескладовае. Але «твітер» гучыць задужа экзатычна. Таму па-беларуску «твітер». Сацыяльная сетка абмену відэасюжэтамі, што імкліва набрала папулярнасці. YouTube. Складаецца слова з дзвюх частак. «You» – гэта «ты» альбо «вы», а «tube» – труба, трубка. У гутарковай ангельскай мове Паўночнай Амерыкі «tube» завецца тэлевізія. У даплязмавую эпоху асноўным кампанентам тэлевізара была катодная прамянёвая трубка. «YouTube» – ты сам сабе тэлевізія. Ужо гэтае слово перакладаць на беларускую нікому не прыйшло ў галаву. Праблемы толькі ў вымаўленні. Некаторыя беларусы імкнуцца зберагчы ангельскі першаўзор і кажуць «YouTube». Але ў самой ангельскай мове два стандарты – брытанскі YouTube і амерыканскі. YouTube. Гэта кембриджскі слоўнік. YouTube па-амерыканску. Няма патрэбы старанна паўтараць «тю» услед за брытанцамі. Але больш важна для нас тое, што «туб» тут лацінскае з паходжання слова. «Туба» – «труба». Яно было добра вядомае ў старой Беларусі. Трапіла нават у фантастычныя версіі паходжання назвы «Літва». І празваў Кернус бераг той, дзе людзі множыліся мовою сваёй валоскаю на лаціне «літус», а трубы, на якіх яны гралі «туба», і даў найменне тым людзям на лаціне, склаўшы назву берага са словам «туба» – «літубанія». Але простыя людзі не ўмелі называць на лаціне і пачалі называць проста «літвою». Гэта хроніка быхаўца, туба. А ў сучаснай мове ёсць аднакаранёвае слова «тубус». Тэхнічныя праекты ў такіх насілі. Маем сваю традыцыю асваення лацінізмаў, калі зберагаюцца рысы пачатнага лацінскага вымаўлення. Таму «YouTube». Ну і націск застаецца на звыклым для нас корані. Вось жа чытайце радыё «Свабода» і мае праграмы пра беларускую мову ў Фейсбуку, у Твітэры, глядзіце іх на Ютубе. Іншыя англіцызмы, з якімі не выпадае змагацца, таксама звязаныя з новымі медыйнымі тэхналогіямі. Песня Лявона Вольскага з альбому «Псіхасаматыка». У куплеце свядома сабраныя да кучы жаргонныя і медыйныя англіцызмы. «Степ бай степ», які па-беларуску без праблемаў перадаецца як «крок за крокам». Эльфы і гобліны узятыя з англасаксонскай міталогіі. Тэарэтычна можна падабраць нашыя міталагічныя постаці, але ж іх трэба папулярызаваць, каб кожны зразумеў. Урэшце, слова «селфі» – фота самога сябе, якое цяпер тэхнічна рабіць непараўнальна лягчэй, чым 20 гадоў таму. Вось беларускі адпаведнік для селфі падбіраць наўрад ці мэтазгодна. Як і для слова «інтэрфейс». Ваўкоў харчуюць ногі, ваўкі глядзяць у лес, з ваўкамі жыць дык мець ваўчынны інтэрфейс. Гэта Саўка ды Грышка пра прыезд расейскіх начных ваўкоў, так званых байкераў. Інтэрфейс, па праўдзе, спецыяльнае кампутарнае слова, азначае сродак камунікацыі паміж кампутарам і чалавекам. Не перакладаецца, не калькуецца. Але процьма іншых ангельскіх словаў, якія разам з кампутарнай эпохай хлынулі ў беларускую, маюць больш агульнае значэнне і добрыя беларускія адпаведнікі. Вось чытаю абвестку ў адной з сацыяльных сетак. Сябры, усяго 100 фаловераў, да 10 тысяч нам засталося. Дапаможаце сабраць? Па-ангельску Follower. той, хто сочыць за паведамленнямі пэўнага аўтара ў сацыяльнай сетцы, як бы ідзе ягонымі слядамі, а фактычна падпісаўся на яго і чытае. У польскай мове адпаведнае для follower слова «абсервуёнцы» азначае «назіральнік», у чэшскай «следуеці», што не вымагае перакладу, ва ўкраінскай проста «чытач». І для нас гэта найлепшы тэрмін. А то ўсё вакол будзе як у абвестцы на старонцы адукацыйнай арганізацыі. Запрашаем
запрашаем блогераў у Адэсу на воркшоп па лічбавым сторытэлінгу. Воркшоп – это ўсяго толькі майстэрня, тое, што і практыкум. А сторытэлінг – вуснае апавяданне. Не знайшлося ў арганізатараў вучобы беларускага слова. І гэта з нашай шматвекавой традыцыяй казальніцтва. З вами быў Вінцук Пячорка.